Калі Ісус сказаў гэта, з вучнямі сваімі пайшоў за ручай Цыдрон, дзе быў сад, у які ўвайшоў сам і вучні яго. Але і Юда, які яго выдаў, ведаў гэтае месца, бо Ісус часта там збіраўся са сваімі вучнямі. Затым Юда, узяўшы кахорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў, прыйшоў туды з ліхтарамі, светачамі і зброяй. А Ісус, ведаючы ўсё, што яго чакае, выйшаў наперад і кажа ім: « Каго шукаеце? Адказалі яму: Ісуса з Назарета. Кажа ім Ісус: Гэта я. А з імі стаяў і Юда, які яго выдаў. Калі сказаў ім: гэта я, яны адступіліся назад ды ўпалі на зямлю. Спытаўся іх тады зноў: Каго шукаеце? А яны сказалі: Ісуса з Назарета. Адказаў Ісус: Дык жа сказаў я вам, гэта я. Калі мяне шукаеце, дазвольце ім пайсці. Каб споўнілася слова, якое ён сказаў: Не загубіў ніводнага з тых, якіх ты мне даў. Сімон жа Пётра, які меў меч, дастаў яго і ўдарыў слугу першасвятара і адцёк яму правае вуха. Імя таму слузе было Малх. Сказаў тады Ісус Пётры: Схавай меч свой у похвы, ці ж не мне піць келіх, які даў мне Айцец. Тады кагорта і трыбун ды слугі юдэйскія ўзялі Ісуса і звязалі яго. І прывялі яго перш да Анны, бо быў ён цесцем Каіфы, які быў у той год першасвятаром. Гэта быў Каіфа, які даў параду юдэям: лепш, каб адзін чалавек памёр за народ. А за Ісусам ішоў Сімон Пётра і другі вучань. А вучань той знаёмы быў з першасвятаром і ўвайшоў з Ісусам да палаца першасвятара. Пётра ж застаўся вонкі пры дзвярах. Выйшаў тады другі вучань, які быў знаёмы з першасвятаром, пагаварыў з прыдзверніцай ды ўвёў Пётру. Кажа тады Пётры служка прыдзверніца: Ці ты не з вучняў таго чалавека? А ён кажа: Не. Там стаялі нявольнікі і слугі пры гарачым вуголлі, бо было зімна, і грэліся. А разам з імі быў і Пётра, стоячы і грэючыся. Першасвятар жа пытаўся ў Ісуса пра вучняў яго і навуку яго. Адказаў яму Ісус: Я адкрыта гаварыў свету. Я вучыў заўсёды ў сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і нічога не гаварыў употай. Чаму мяне пытаеш? Спытай тых, якія чулі, што я ім гаварыў. Вось яны ведаюць, што я ім сказаў. Калі гэта сказаў, дык адзін са слуг, што блізка стаяў, даў Ісусу по уху, кажучы: Так адказваеш першасвятару? Адказаў яму Ісус: Калі блага сказаў, дакажы, што блага, а калі добра, дык чаму мяне б'еш? Затым адаслаў яго Анна звязанага да першасвятара Кайфы. А Сімон Пётра стаяў і грэўся, дык сказалі яму: Ці ж ты не з вучняў яго? А ён запярэчыў і сказаў: Не. وصاحبي انت صاحبي. Адзін са слуг першасвятара, сваяк таго, якому Пётр адсёк вуха, кажа яму: « Ці ж я цябе не бачыў з ім у садзе? Пётр ж зноў запярэчыў, і зараз запяяў певень. Затым павялі Ісуса ад Каіфы ў прыторыю. А было гэта на раніцы, і самі не ўвайшлі ў прыторыю, каб не спаганіцца, але каб маглі есці Пасху. Выйшаў да іх Пілат і кажа: « Якую віну складаеце на гэтага чалавека? Адказалі і сказалі яму: « Калі б ён не быў злачынцам, не выдалі б яго табе. Дык сказаў ім Пілат: « Вазьміце яго вы і асудзіце яго паводле вашага закону. Сказалі яму юдэі: « Нам нельга нікога забіваць. Каб споўніліся словы Ісуса, што сказаў ён, вызначаючы, якую смерцю меў памерці. Дык увайшоў зноў у прыторыю Пілат і, паклікаўшы Ісуса, сказаў яму: « Ты цар юдэйскі? Адказаў Ісус: « Ці гэта сам ад сябе кажаш, ці табе іншыя сказалі пра мяне? Адказаў Пілат: « Ці ж я юдэй? Народ твой і першасвятары выдалі мне цябе. Што ты зрабіў? Адказаў Ісус: « Маё валадарства не з гэтага свету. Каб маё валадарства было з гэтага свету, слугі мае ваявалі б, каб не быў я выдадзены юдэям. Але валадарства маё цяпер не адгэтуль. Сказаў яму тады Пілат: « Дык ты цар? Адказаў Ісус: « Ты кажаш, што я цар. Я на тое нарадзіўся, ды на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто з праўды, слухае голас мой. Кажа яму Пілат: « Што ёсць праўда? І калі ён гэта сказаў, зноў выйшаў да юдэяў і кажа: « Я не знаходжу ў ім ніякай віны. У вас жа ёсць традыцыя, каб на Пасху выпусціць вам аднаго вязня. Дык хочаце, пушчу вам цара юдэйскага. Але яны ўсе закрычалі, кажучы: « Не яго, але Барабу. А Бараба быў разбойнікам.